Так, вітаю. Хвилиночку чекаємо для запуска. Підкажіть одразу, ці чуваць, ці все окей з гуком, з картинкою. Напишіть, коли ласка, коментар, каб одразу ми бачили, що все окей. Так. Так, зараз колеги підкажуть, ці є коментарі, ці все ок. Так, ну, бачу, що все окей, то потиху будемо починати. Пакуль я скажу пару вводних словаў. Напишите, калі ласка, в чат, як ваш настрой. Хочу, пакуль мы чакаем, што все заходзяць, падключаюцца, хочу агучыць правілы бяспекі. На жаль ці на шчасце, мы прызнаны экстрэмісцкімі матэрыяламі, таму проста адна просьба: калі вы в Беларусі, пераканайцеся, што вы не падпісаныя в Ютубе, в сваім Google аккаунце вашым сапраўдным імём і прозвішчам, а калі раптам падпісаныя, паспрабуйце, калі ласка, замяніць, перанесці на трансляцыю з аккаунта, дзе вы не будзеце так падпісаныя, бо ўсё ж такі вы выпадкова паставіце лайк ці напішыце каментар, каб пераканацца в тым, што вы экстрэмісцкія матэрыялы не лайкаеце і не каментуеце. І просьба не пісаць каментары адчувальнай інфармацыі. Гэта для ўсіх парада, неважна, в Беларусі вы ці за мяжой. А хто не ў Беларусі, наадварот, просім падтрымаць нас і паставіць лайк, падзяліць гэтым відэа з сябрамі. Гэта дапаможа нам прасоўваць важны для ўсіх нас контент, тым больш, што спадзяюся, што вы все даведаецеся штосьці сёння новае. У нас сёння не проста эфір. Мы разыгрываем кнігу за донат. Кнігу, якую мы разыгрываем, гэта кнігу аўтарка гэтай кнігі Івонка Сурвіла. Кніга называецца «У 8 гадоў я была на вайне». Гэта новая кніга, якая вось літаральна выйшла. Мы нават яшчэ не паспелі да эфіра атрымаць яе асобнік, але мы чакаем і можам эту кнігу ўжо разыграць. Як прыняць удзел у разыгранцы? Каб прыняць удзел у разыгранцы, трэба заданаціць на наш Buy Me a Coffee. Нам там можна адправіць буську. Адна буська – это 5 евро. І вот адна буська – гэта адзін шанец выйграць гэтую кнігу. Сам розыгрыш мы правядзем 25 сакавіка, то бок, в прынцыпе, паўдзельнічаць можна будзе яшчэ вот да 25-го 2 дні і мець магчымасць выйграць такую кнігу. Я зараз напишу каментаром, закріплю інфармацыю пра разыгранку, і таксама яна будзе в апісанні пад відэа. Калі яшчэ не з'явілася, трэба трошки пачакаць, бо яно абнаўляецца, мусіць зараз захавацца і ўжо быць пад відэа. Хочу наконт донатаў нагадаць таксама, зноў-такі, з пункту гледжання бяспекі, данатце толькі з замежных картак, не беларускіх, зноў-такі для вашай бяспекі. Вось. І, значыць, думаю, што мы ўжо все сабраліся, можам пачынаць. Першае, у нас сёння будзе 2 лекцыі, 2 часткі, і першую мы распачнем з папулярызатарам гісторыі Тимохом Акудовічем. І Тимох, тэма лекцыі Тимоха будзе лікбез па БНР. Верагодна, у вас ва ўсіх ёсць нейкія веды па БНР, і вось з Тимохом у нас ёсць шанец сёння іх трошкі сістэматызаваць,
Пішыце, калі ласка, адразу каментары, пытанні. У нас будзе в канцы 15 хвілін для таго, каб адказаць на гэтыя пытанні. Я буду зачитваць гэтыя пытанні. Ну і можа быць, калі штосьці важнае будзе па ходу, то таксама буду ўключацца зачитваць. Але Тимох, перадаю табе слова. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі за запрашэнне паўдзельнічаць у гэтай сустрэчы. Рады вітаць усіх, хто далучыўся, паглядзець, паслухаць. Годна папрасіла ў мяне правесці нейкую лекцыю напярэдадні 25 сакавіка, і мы абмяркоўвалі нейкія там досыць такія аўтарскія складаныя тэмы, але па выніку выйшлі да разумення, што, магчыма, ў гэты дзень самае правільнае гэта проста зрабіць лікбез пра БНР і на працягу тут колькіх 40 хвілін распавесці нейкія асноўныя кропкі развіцця гэтай з'явы. Таму што, ну, все мы ведаем дату 25 сакавіка, все ведаем, што это трэцяя уставная грамата, значыць, да гэтага было яшчэ дзве. Але што там за чым ішло, і агульная карцінка, магчыма, шмат для каго не заўсёды складваецца ў такую зразумелую паслядоўнасць. Што натуральна, таму што падзеі, асабліва 17-19 года, гэта, ну, аб'ектыўна, чорт ногу зломіць, колькі там усяго адбывалася літаральна за некалькі гадоў, колькі там было створана нейкіх арганізацый, камітэтаў, радаў, камісій, як яны там паміж сабой сварыліся, і чаму ва ўсім гэтым нарадзілася БНР. Ці гэта было непазбежна, ці гэта было, хутчэй, неверагодна. Вось. І сёння я паспрабую кораценька паадказваць на гэтыя пытанні ў максімальна спрошчаным фармаце. Скажу адразу, што зусім не даследчык гэтай тэмы, і хацеў бы проста паказаць нейкія асноўныя, ну, як папулярызатар, нейкія асноўныя базавыя, як мне падаецца, рэчы пра ўсю гэтую гісторыю. Вось, таму не будзем зацягваць, паехалі. Пачаць, напэўна, ёсць сэнс з 1905 года, таму што пачалося ўсё актыўна развівацца менавіта тады. Мы неяк пра гэтую дату забываем часта, самае важнае нібыта это 17 год, але на самой справе актыўны рух, развіццё пачалося менавіта тады, калі ў Петербургу здарылася крывавая нядзеля, і ўсё пайшло не так, як планавалі сабе расійскія ўлады. Да 1905 года у беларусаў ужо была пэўная база. Так? Ёсць такі вельмі вядомы даследчык нацый і развіцця нацыі, як Андерсон. Можа, чулі ягонае прозвішча, які не той, які казачнік, а іншы, ужо ў нашыя часы, які прапанаваў такую, ён шмат чаго даследаваў пра развіццё нацыі 19-20 стагоддзя. Ён прапанаваў такую простую схему, што нацыя гэта перапіс, мапа і музей. Ну вось, нібыта, што калі нейкі каланіяльныя ўлады спачатку перапісалі людзей, яны іх ужо неяк пазначылі, і праз гэта нараджаецца нейкі, ведаеце, аснова нацыі. Ну вось, і, в прынцыпе, у беларусаў так здарылася, калі ў 1897 годзе правялі перапіс насельніцтва, і высветлілася, што ў Беларусі жыве шмат беларусаў, ну, то бок людзей, якія называюць сябе беларусамі, дакладней кажуць, што яны размаўляюць па-беларуску. Другі важны элемент – гэта мапа. Калі гэту супольнасць наносяць на нейкую мапу, нехта салідны, так, і у нас это таксама здарылася ў 1903 годзе, калі Еўхім Карскі выключна ў мэтах навуковага даследавання взяў і стварыў мапу рассялення беларусаў, і гэта стала фундаментам. Все ўбачылі, ага, беларусы ёсць, вось яны па перапісе ёсць, вось яны на мапе ёсць. Трэцяе элемента, да, напэўна, на той момант яшчэ не было створана, музея не было, але можна абазначыць, што на той момант у Петербургу ўжо склаўся гурток беларускай інтэлігенцыі. Найперш, ну вот тут это пазнейшая крыху фотка братоў Луцкевічаў, Александра Уласава, можна узгадаць таксама Івановскага. Гэта маладыя хлопцы, якія зразумелі, што хочуць будаваць Беларусь. Стварылі палітычную партыю, гэта яшчэ нелегальную, ў 1903 годзе ў Петербургу, і пачалі паціху развіваць беларускі рух, хаця гэта выглядала на той момант як нейкая абсалютна фантастыка. То бок все ведалі, што ёсць такое племя беларусы, нейкае асобнае наречие беларусаў,
Але ўяўляць, што яны чогсьці хочуць, так, было вельмі складана. У сэнсе там аўтаноміі, у сэнсе там незалежнасці, гэта было нешта неверагоднае. Але вось гэтыя маладыя хлопцы і дзяўчаты, дарэчы, Элайза Пашкевіч, цётка была сярод іх. Вось яны вырашылі, што яны будуць гэта развіваць. І тут здарыўся 1905 год, знакаміты маніфест. Расійскі імператор Мікалай II зразумеў, што ён не цягне. Ён планаваў правесці маленькую победоносную вайну у Японіі, все вы ведаеце, яна скончылася страшнай паразай, гэта прывяло да моцнага палітычнага крызісу, у выніку здарылася крывавае воскресенье, вось, і па ўсёй краіне пачаліся забастоўкі, стачкі рабочых, чыгуначнікаў, у тым ліку ў Беларусі, і гэта прывяло да таго, што імператар у кастрычніку 1905 года даў людзям адносную свабоду, даў людзям свабоду на веравызнанне, свабоду на друк, на свабоду слова і абвесціў пра стварэнне думы. І гэта з аднаго боку справакавала крыху зніжэння руху і моцныя рэпрэсіі, то бок шмат якія партыі вымушаны былі сысці ў падполле, у тым ліку беларуская сацыялістычная грамада, але далі магчымасць развіваць легальны рух. І тады ўжо панеслася. Все вы, напэўна, ведаеце, ствараецца наша Ніва, ствараецца выдавецтва «Загляне сонца ў наша ваконца», якое выдае беларускіх класікаў, які тады яшчэ не былі класікамі. Там Янка Купала, пазней Кубколас, першыя кніжкі, чытанкі для дзяцей беларусаў. Ствараецца сацыяльная база ў выглядзе розных актыўнасцяў. Ну, я павесіў фотку Ігната Пуйніцкага, чалавека, які стварыў тэатр, з якім ездзіў па ўсёй Беларусі і паказваў беларускі тэатр, што выклікала процьму эмоцый, бо людзей, канешне, вельмі радавалі гэтыя там нейкія сялянскія зацемкі, нейкія п'есы, пастаноўкі якасна зробленыя. Але не толькі гэта. Было шмат іншых розных актыўнасцяў. Ну, той же Ластовскі піша першую гісторыю Беларусі, і ўсё гэта ствараецца дзякуючы таму, што крыху можна. Ёсць рэпрэсіі, не ўсё можна, ўсё крыху дазволена, крыху забаронена, але ў параўнанні з папярэднім перыядам ёсць шанец. І гэта унікальны час, 1905-1914 год, да пачатку вайны, калі ўсе нацыянальныя рухі ўнутры расійскай імперыі вельмі актыўна растуць, вельмі актыўна развіваюцца. Але беларусы, напэўна, выглядаюць найбольш цікава ў тым сэнсе, што ў іншых нацый, там, ну, тых жа украінцаў, у іх быў задзел да гэтага, так? 5-й год таксама даў ім вялікі буст у развіцці, ну, іх і да гэтага нешта было. Ну, плюс была тэрыторыя Украіны ў складзе Аўстра-Венгрыі, дзе, ў прынцыпе, жыў нацыянальны рух. Вось, то ў беларусаў, якія ў 905 годзе з нуля амаль што пачалі, гэтыя 10 год выглядаюць як фантастыка, таму што за 10 год была створана, ну, такая невялікая, але досыць заўважная інфраструктура сацыяльна-палітычная, з газет, нейкіх друкаваных выданняў і розных сацыяльных актыўнасцяў. Усё гэта... яшчэ хацеў сказаць, што на чале гэтай актыўнасці стаяла некалькі такіх вельмі заўважных менеджераў. Это Антон Луцкевіч, Іван Луцкевіч, Вацлаў Івановскі. Я вот трох гэтых чалавек тут размесціў. Упэўнены, чулі вы ўсе гэтыя прозвішчы, але людзей, конечно, было значна больш, іх былі дзесяткі, калі не сотні, і гэта быў досыць моцны рух. Пры гэтым ён не быў аднародны. Вось гэта яшчэ, напэўна, важна зразумець. Мы зараз разглядаем беларускі нацыянальны рух як такі рух, які, ведаеце, проста вось усе заходзілі ў кабінет, ім выдавалі там кніжку Ластовскага «Гісторыя Беларусі», яны ішлі прапаведаваць. На самой справе тады не да канца было зразумела, што будуецца. І было шмат сумневаў, неўпэўненасцяў, хтосьці хацеў незалежнасці, хтосьці толькі аўтаноміі, хтосьці казаў, што нам расейцы бліжэй, бо мы праваслаўныя, хтосьці казаў, што каталікі, бо мы палякі, бо мы каталікі, хтосьці лацінкай пісаў, хтосьці кірыліцай. Это зараз у нас лацінка на маргінезе, а тады не, ладная частка беларусаў былі каталікі, якія пісалі лацінкай. Сярод усяго гэтага, звычайна, каб падкрэсліць вось гэту разнароднасць розных рухаў на тэрыторыі Беларусі, у тым ліку
па сутнасці, ну, як бы беларускіх рухаў, рух іх тутэйшых. Вельмі часта прыводзяць у прыклад, і я прывяду ў прыклад, рух краёўства. Гэта ідэалогія, якую прапаноўвалі буйныя заможныя прадстаўнікі там мясцовых элітаў, вот Роман Скірмут, Эдвард Вайніловіч, Радзівілы туды ўваходзілі, якія лічылі, што ўсе тутэйшыя народнасці мусяць знайсці шлях жыць мірна разам. І яны, якія родам з беларускіх, вот Эдвард Ванілович казаў, што мой род паходзіць ад беларусаў, але я ўжо чалавек польскай культуры. Вось, і гэтыя людзі сябе знаходзілі, і яўрэі, і літоўцы з літоўскім нацыянальным рухам, каб вось усе паразумеліся, і каб гэты край расцвітаў гэтай прыгажосцю. У іх былі грошы, у іх былі магчымасці, у іх была свая палітычная, такая протапалітычная структура, Менскае сельскагаспадарчае таварыства, аб'яднанне, і яны актыўна прасоўвалі таксама сваю ідэю. Усё гэта моцна паламала Першая сусветная вайна. Першая сусветная вайна — гэта тое, што па сутнасці накіравала далейшае развіццё гэтых земляў. З аднаго боку, яна прынесла страшнае гора, так, лічыцца, што мабілізавана беларусаў было каля 600 000 на фронт, 1 300 000, там вельмі розняцца лічбы, но давайте я гэту назову. 1 300 000 беларусаў былі адпраўлены ў бежанства, праваслаўнае збольшага, у цэнтральную Расію, 100 000 загінула на фронтах, это не лічачы мірных жыхароў. Ну, карацей, страшны жах. Разбураныя гарады, вёскі спаленыя і так далей. Пры гэтым вось гэта перамяшанне ўсяго прывяло шмат у чым да яшчэ большага ўзмацнення, не ўзмацнення нацыянальнага руху, але хутчэй зацікаўленасці тым, дык а хто мы такія. Ну, разумееце, беларусы ў бежанстве, яны такія, ну, як бы, яны паехалі ў Расію, зразумелі, што яны іншыя. Беларусы на фронце ваююць разам там з тымі ж праваслаўнымі ў адным акопе, але калі ты праваслаўны там з-пад Цівері ці Рязані, это іншы нейкі чалавек. Вось, і відавочна, што вось гэтыя змены, яны шмат каго прымусілі разумець, што яны іншыя, так, што яны там, окей, грамадзяне вялікай расійскай імперыі, але яны адрозніваюцца ад іншых нацый. І пры гэтым актывізуе рускі менавіта нацыянальны рух, менавіта рух. Тут цікавы прыклад, напэўна, тады весь актыў беларускага нацыянальнага руха розных палітычных поглядаў аб'яднаўся вакол таварыства дапамогі пацярпелым ад вайны. Такі сабе байсол свайго часу. Вось, прычым у яго было некалькі цэнтраў. Асобна такое таварыства існавала ў Вільні, там былі браты Луцкевічы, кіраваў Івановскі, асобна быў у Петраградзе. Ну, это разумееце, да, это розныя лініі фронта. Адныя пад немцамі, другія ў складзе расійскай імперыі. Там Эпімах Шыпіла кіраваў. Вось, і менавіта ў гэты момант узвышаецца трэці цэнтр. Гэта аддзяленне Петраградскага цэнтра, але яно знаходзіцца ў Менску. Там кіруе Роман Скірмут. Ну, не адразу, ён пазней пачаў кіраваць, але ён заўсёды граў там важную ролю. Вось, і Менск становіцца такім важным цэнтрам сілы, таму што менавіта праз гэтае таварыства становіцца такімі протапалітычнымі цэнтрамі. Вось, там аб'ядноўваюцца эліты, яны ў справе аб'ядноўваюцца, як дапамагчы, як перанакіраваць там ежу, як арганізаваць школкі, а пад немцамі, можа быць, беларускія школкі арганізаваць, і пачынаецца нейкая такая яшчэ і нацыянальная дзейнасць, і пачынаецца абмеркаванне, што далей, так, а што далей, там, напрыклад, беларускія дзеячы з віленскага таварыства пачынаюць ездзіць на канферэнцыю ў Еўропу, спрабуючы там навязаць кантакты, паказаць, што мы беларусы існуем. І па выніку фармуюцца такіх 3 розных вельмі цэнтра сілы, аб'яднаныя вакол адной ідэі дапамагаць людзям, але якія надбудоўваюць над сабой вот это нейкі троху палітычны пласт, вось, актыўнасцю. І вось раптам нечакана здараецца 1917 год. Нібыта хадзілі пра гэта размовы, нібыта думалася, што такое можа стацца, але все адно это вялікі шок для ўсіх. Расійскі імператар Мікалай II у цягнічку пад Псковам, нейкай там станцыі, абвяшчае аб тым, што ён адракаецца ад трона. Вось, і выглядае на тое, што больш ніхто не гатовы гэтае месца заняць.
Чаму імператар адрокся, гэта асобная тэма, там шмат размоваў, што быў слабы, што яго нагаворвалі ягоныя ж афіцэры, што ў яго выйсця не было, но але здарылася тое, што здарылася. І ну разумееце, да, это 300гадовая дынастыя Рамановых, это як бы не жартачкі, гэта стрыжань, на якім всё трымалася. Пры тым, што ну, там расійскіх цароў ніколі не любілі, ну але вакол іх гуртаваліся, нікуды ад гэтага не дзенешся. А тут яго няма. І гэта абазначае, што цяпер трэба прыдумляць, як жыць па-новаму, а ніхто не ведае. Ніхто нічога не планаваў. Бальшавікоў яшчэ і блізка няма. Ну, партыя такая існуе, але яны на маргінезе. Вось, у Расіі спешна ствараецца часовы ўрад, вось, са сваімі там інтрыгамі, і ў гэты ж момант пачынаецца, даецца такі як бы свісток старту палітызацыі нацыянальных рухаў расійскай імперыі. Усіх літоўскіх, украінскіх, латышскіх, эстонскіх, там, азіацкіх і у тым ліку беларускага нацыянальнага руху. І гэта наступны этап, і гэта страшная свістапляка ўсяго, чаго толькі можна. Вельмі цікава проста ў Вікіпедыі, ведаеце, сесці, выбраць артыкул БНР, там трэця ўстаўная грамата, убачыць, хто эту грамату абвесціў, якая арганізацыя, націснуць на яе, убачыць, што ў яе быў папярэднік, націснуць яшчэ раз, убачыць, што яе быў папярэднік, націснуць яшчэ раз, і так разгортваецца цэлае нейкі суквецце самых розных арганізацый, якія літаральна там за 2 гады паўсталі ці на Беларусі, ці за межамі Беларусі, але звязанымі з Беларусю. Мы зараз з вами пройдземся па такой цэнтральнай лініі, так? Бо ўсё разгортваць проста немагчыма. Ужо 25 сакавіка 17 года, досыць сімвалічна, за год да нашай даты, адбываецца з'езд беларускіх нацыянальных арганізацый, шмат у чым арганізаваны беларускай сацыялістычнай грамадой. Гэта на той момант самая старая, створаная яшчэ ў пачатку стагоддзя братамі Луцкевічамі арганізацыя палітычная. Вось, але з'язджаюцца вельмі розныя прадстаўнікі. Больш за 150 чалавек, у тым ліку прадстаўнікі бежанскіх камітэтаў, камітэтаў дапамогі пацярпелым вайне, хрысціянскія дэмакраты, якія з сацыялістамі не дужа, як вы разумееце, прадстаўнікі Мінскага савета рабочых там салдатаў і дэпутатаў, і яны прымаюць рашэнне аб утварэнні беларускага нацыянальнага камітэта, то бок пэўнай арганізацыі, якая будзе далей думаць, што рабіць далей, таму што ніхто нічога не разумее. На гэтай сустрэчы абвяшчаецца пра тое, што беларусы мусяць мець нейкую аўтаномію, што яны мусяць, нават не аўтаномію, там, здаецца, яшчэ нават, можа, слова это не гучала, што мусяць пэўную прадстаўнічасць мець, так? Мусяць людзьмі звацца, вось, напэўна, так это можна было абазначыць. Бо яшчэ ніхто нічога не разумее. Пасля гэтага, ну і пачынае дзейнічаць гэта арганізацыя, у якой прысутнічаюць, што цікава, яшчэ раз, як сацыялісты, так і хрысціянскія дэмакраты, і прадстаўнікі землеўласнікаў. Там, напрыклад, ёсць, адыгрывае важную ролю Роман Скірмунд. Так, вельмі буйны пінскі землеўласнік. На прадстаўленні гэтага з'езду выступае Станіслаў Радзівіл, прадстаўнік роду Радзівілаў. І таксама, ну, кажа, што вось, рады вітаць. І гэта як вялікі плюс, так і вялікая як бы праблема гэтага як бы беларускага нацыянальнага камітэта, бо вельмі розныя інтарэсы. І ў нейкі момант яны пачынаюць адзін з адным грызціся, даказваць адзін адному. Ну, яны робяць шмат хорошай работы, там пачынаюць ужо школкі стварацца і так далей, але пачынаецца это сацыяльны канфлікт. Ён праз усю гэту гісторыю праходзіць чырвонай лініяй. Пачынаюць сацыялісты даказваць, што гэтыя паны тут сядзяць разам з намі, якое яны права маюць увогуле нешта вырашаць пра Беларусь. З тых часоў Вінцэнт Гандлеўскі узгадваў такі крык душы Гераніма Друцк-Любецкага, аднаго з буйнейшых землеўласнікаў Беларусі таго часу, які удзельнічаў у гэтым працэсе, які сказаў,
на чарговае абвінавачванне, што ён увогуле паляк, і ён як бы што ён тут робіць, сказаў, што ён не вінаваты, што над яго калыскай пяялі не беларускія, а польскія песні, а сам ён паходзіць з роду беларускіх князёў. Вось, не схлусіў. То бок такі вот узровень напружання. Па выніку у ліпені 17 года адбываецца рэформа, і з'яўляецца з'езд беларускіх арганізацый і партый, і які выбірае цэнтральную раду беларускіх арганізацый, якая ўжо такая чыстенькая, без вось гэтых усіх паноў, ну амаль што. Там ужо больш сацыялісты актыўнічаюць. Але у іх ідзе не вельмі добра, і праз ёсць свае пытанні, плюс раптам бабабах здараецца вялікая кастрычніцкая рэвалюцыя, як называлі яе бальшавікі, ну ці кастрычніцкі пераварот. То бок усе гэтыя арганізацыі, у тым ліку беларуская рада беларускіх арганізацый, яны рыхтаваліся да вялікіх выбараў, якія абвесціў часовы ўрад расійскі, на якіх ужо будзе выбрана там вот агульнарасійскі ўрад законны, ну і ў межах яго трэба будзе там нейкую сваю аўтаномію адбіваць. Так, вось такі нейкі прыблізна было ўяўленне. І тут раптам бальшавікі бяруць сабе ўладу, а у беларускай радзе адбываецца таксама міні такая, ну не рэвалюцыя, але зноўку пераігрыванне пазіцый, і ўтвараецца вялікая беларуская рада, кастрычнік 17 года, на якім зноўку ўжо такое прысутнічае зноўку і Скірмунд, і ёсць і сацыялісты, ну карацей, зноўку выраўніванне пазіцый. І вось гэта вялікая беларуская рада ў сітуацыі, калі яны разумеюць, што у Петраградзе, у Маскве дзеецца нешта незразумелае. Ну не так, напэўна, зразумела, што бальшавікі зараз паспрабуюць утрымаць уладу, што яны все ведалі, што яны як бы адбітыя на голову, шальныя і абсалютна як бы дзікія у сваіх, але мэтанакіраваныя. Вот ніхто гэтым не адмаўляў, вельмі мэтанакіраваныя. Все разумелі, што это будзе сур'ёзная гульня, і таму з'яўляецца ідэя правядзення ўсебеларускага з'езда, які не адбыўся ўсерасійскі. Усерасійскі не адбыўся, давайте свой правядзём. І пачынаецца падрыхтоўка ўсебеларускага з'езда, які плануецца на снежань. У той жа час тут пачынаецца гульня ў інтрыгі. У той жа час у Петраградзе разумеюць, што беларусы там нешта муцяць, но яны паралельна разбіраюцца з усімі нацыянальнымі рухамі. Для бальшавікоў нацыянальныя рухі гэта вельмі важна. Яны разумеюць сілу і магутнасць тых рухаў. І яны спрабуюць з імі неяк іх падпарадкаваць, выйсці на кантакт, бо яны разумеюць, што гэта адно з важнейшых месцаў энергіі, з якіх можна нешта ўзяць. Вось, яны ствараюць пры сваім урадзе там камісію па беларусах, вось, якая пэўны момант рыхтуе свой усебеларускі з'езд, як лічыцца, ў Рагачове ён мусіў прайсці. Але дзіўная сіла беларусаў такая незвычайная ў тым, што яны нават у такіх дзіўнаватых сітуацыях могуць дамовіцца. І вось гэтыя камуністы і беларусы, якія толькі-толькі пасля рэвалюцыі, толькі-толькі пасля пераварота, і вось эта вялікая беларуская рада змаглі дамовіцца пра тое, каб правесці разам з'езд. Вось, хаця, па ідэі, інтарэсы розныя, пазіцыі розныя, але яны дамаўляюцца. І вось гэтыя грошы, якія планаваліся на камуністычны з'езд, пераходзяць на арганізацыю ўсебеларускага з'езда. Таму Ленін са Сталінам у Петраградзе, у Маскве далі пэўныя грошы па выніку на правядзенне ўсебеларускага з'езда. Я вот загаварыўся, не паказаў. На жаль, мала яны фоткалі сябе вот за весь это 17 год беларускія дзеячы, і толькі калі ўжо выбралі вялікую беларускую раду кастрычніку 17 года сфоткаліся нарэшце. Там «Няхай жыве вольная Беларусь» надпіс, і вось усе гэтыя мужчыны і жанчыны, якія прымалі рашэнне пра Беларусь. Ну і нарэшце, першы ўсебеларускі з'езд, снежань 1917 года, вельмі важная падзея. З'язджаецца 1800 дэлегатаў з усёй Беларусі. Збольшага сацыялістычныя таварышы, не прыехалі туды буйныя землеўласнікі, але, таму што па выніку камуністы часткова грошы далі, так, такое сабе. Вось, і пачынаюць працаваць.
З'езд праходзіць у вельмі насычанай працоўнай атмасферы, вельмі шмат рэзалюцый прымаецца, людзі раздзяляюцца на камісіі па розных кірунках, прымаюць нейкія рашэнні, і паціху выяўляецца, што большасць прадстаўнікоў з'езда яны такія вельмі прабеларускія, так? І яны з гэтых пазіцый пачынаюць ну, вось ёсць пэўная рэзалюцыя. Першы беларускі з'езд пастанаўляе неадкладна ўтварыць са свайго складу орган краёвай улады ў асобе ўсебеларускага савету сялянскіх, салдацкіх, рабочых дэпутатаў, які часова становіцца на чале кіравання края. І гэтая пазіцыя, яна дзіўным чынам для бальшавікоў у Маскве і там Петраградзе, яна, ну, такая. Ну, окей, яшчэ адзін урад, божа, будзем дамаўляцца. В прынцыпе, мы ж грошы ім далі. Вось, а вялікімі супернікамі этой ідэі былі бальшавікі ў самім Менску. Так, быў такі аблвыканзах утвораны. Гэта вялікая бальшавіцкая арганізацыя, якая аб'ядноўвала вот этих всіх салдат, якія стаялі на тэрыторыі Беларусі. Значит, вайна яшчэ ідзе, так? То процьма салдат стаялі на тэрыторыі Беларусі розных нацыянальнасцяў, ім эта Беларусь вельмі далёка. Яны аб'ядноўваюцца ў этой аблвыканзах, які атрымліваецца мае вялікую сілу. І вось для іх з'яўленне на месцы іншай улады было вельмі небяспечна. І лічыцца, што менавіта, я так разумею, гэта даследаванне адносна апошніх гадоў, стала зразумела, што разагнаў усебеларускі з'езд не Ленін, не Сталін, а менавіта вось гэтыя мясцовыя камуністы. Неяк выпадкова там это крывашэйны, які разганяў, быў п'яны, то бок это відавочна было нейкае троху спантаннае дзесьці рашэнне, не да канца зразумелае, але па выніку адбылося, што адбылося. Усебеларускі з'езд не змог сябе абараніць, ён быў разагнаны, але удзельнікі гэтага з'езда ўжо на наступны дзень часткова сабраліся ў дэпо чыгуначнікаў, бо чыгуначнікі падтрымлівалі ідэю Беларусі, і абвесцілі аб стварэнні яшчэ адной чарговай рады. Тут можна заблытацца, ну, карацей, рада усебеларускага з'езда была створана ўжо не рашэннем, ну, выбраныя удзельнікі, ўжо не рашэннем усіх больш чым 1000 чалавек, але рашэннем часткі удзельнікаў, якія пасля сабраліся ў дэпо. Вось, і тут важны такі раскол адбываецца, на які зараз часта звяртаюць увагу, што вось частка удзельнікаў гэтага ўсебеларускага з'езда, яны схаваліся ў менскіх дэпо і чакалі свайго часу, называючы сябе радай усебеларускага з'езда, а частка гэтых удзельнікаў гэтага ўсебеларускага з'езда з'ехала ў Маскву і далучылася да створанага там беларускага нацыянальнага камісарыята пад кіраўніцтвам Жылуновіча. І пачалі там гнуць сваю лінію, з якой пасля вырасла БССР. Таму дзіўным чынам усебеларускі з'езд гэта такі пачатак і БНРу, і БССРу адначасова, пра што варта ўзгадваць. Але мы зараз гаворым пра адну лінію, пра лінію рады, якая хаваецца ў чыгуначных дэпо Менску, знаходзіцца ў падполлі. Вось, яны чакалі, што сітуацыя памяняецца, бо ясна было, што яна неяк памяняецца, і яна памянялася ў лютым 1918 года. У лютым 17 года скончыўся трохмесячны перамір'е, якое было падпісанае ў вёсачцы, беларускай вёсачцы Солы, вось, паміж немцамі і бальшавікамі. Вось, там такая, все расказваюць смешная гісторыя, што з боку немцаў прыехалі там генералітэт, а з боку бальшавікоў рядовой Шчукін. Ну, адзіны чалавек, які па-нямецку мог гаварыць. Ну, але ў выніку яны дамовіліся, што на пэўны час спыняць баявыя дзеянні. Ну і немцы, педантычныя людзі, як толькі гэта дамова скончылася, пачалі наступаць. У бальшавікоў на той момант нічого не было гатова. Ленін пра гэта нават артыкул напісаў, што мы як бы прафукалі некалькі месяцаў падрыхтоўкі. І бальшавікі пачалі адступаць, чамусьці дату гэтага адступлення 23 лютага 18 года яны абвесцілі днём савецкай арміі. Неясна чаму, бо гэта як бы якраз вот час іх панічнага адступлення. Но па выніку Менск апынуўся ў руках немцаў. Ну, дакладней, на пэўны час Менск стаў нічыйны, і адразу ж 21 лютага рада выходзіць з падполля
не абвяшчае першую устаўную грамату БНР у доме губернатара на плошчы Свабоды. Там фотачка ёсць. Вось гэтая устаўная грамата яшчэ проста абвяшчае, што радзімая старонка наша апынулася ў новым цяжкім становішчы. Яна абвяшчае, што беларускі народ мае права на самавызначэнне. То бок тут яшчэ няма падрабязнасцяў, проста воля народа павінна быць улічаная. Там цікавыя гэта дзенькі 19-21 лютае безуладдзе, калі на вуліцах ходзяць бальшавікі, якія збіраюць манаткі, каб выязджаць, новаствораная беларуская ўлада, палякі, якія прэтэндуюць на тое, што Менск гэта іхні горад, і яны ці паваююць паміж сабой, ці то дзеляць тэрыторыю, ці то што. У Вікіпедыі нават цэлы артыкул ёсць пра гэтыя 3 дні, таму што калі цікава пачытаць, проста банальны артыкул Вікіпедыі, там просьма ўсяго, вельмі насычаныя дні. У выніку прыходзяць немцы ў Менск, яны відавочна выганяюць палякаў і забараняюць дзейнасць БНР, забіраюць касу. Але беларусы не былі беларусамі, каб не дамовіліся на пэўных умовах, што яны могуць пад гэтай нямецкай прысутнасцю дзейнічаць, існаваць і штосьці рабіць. Вось, то бок маюць права быць. Вось, немцы ім нічога не абяцаюць, але можаце тут забаўляцца. Другая грамата была абвешчаная 9 сакавіка у хуткім часе. Не проста так, а таму што за некалькі дзён да гэтага ў Брэсце быў падпісаны Брэсцкі мір. Ну, можа, чулі пра яго, дакладна чулі, калі прыехаў Троцкі і сказаў нямецкім генералам, як бы, да забірайце вы ўсё, па максімуму, адзінае дайце нам жыць і развівацца. Вось, і па выніку дзеячы БНР зразумелі, што ну, як бы, за іх ніхто як бы, не адказвае, яны самі па сабе, і што немцы з бальшавікамі дзеляць там этой тэрыторыі як сабе хочуць. І таму была падпісаная другая устаўная грамата. На фота Езэп Фаронка, на той момант галоўны сакратар Рады БНР, ну, тады яшчэ не Рада БНР, вось, чыя першы подпіс стаіць. Вось. І гэтая рада, гэтая грамата ўжо абвяшчае Беларускую Народную Рэспубліку. Яшчэ не незалежную, гэта важна, так? Яшчэ проста, яна можа быць аўтаноміяй у складзе чаго-небудзь там, яшчэ чым-небудзь, але гэта ўжо Беларуская Народная Рэспубліка. Пры гэтым, гэта з аднаго боку вялікі крок наперад, з іншага боку, частцы дзеячоў гэтай вялікай рады не падабаецца залішняя мяккасць гэтай граматы, таму што яна не тое і не сёе. Няма там абвяшчэння незалежнасці, што ў склад рады ўваходзяць людзі, прадстаўнікі яўрэйскіх арганізацый, прадстаўнікі расійскіх арганізацый, вот это мясцовыя там бюракраты, чыноўнікі ліберальныя, прадстаўнікі земстваў, якія кажуць, ну, ребята, ну, куды мы самі не пацянем мы, давайте мы вот будем так, ціхенька, акуратненька. І тады заклікаюць у дапамогу вырашыць гэта пытанне тых людзей, якія, в прынцыпе, даўно павінны былі быць тут, а іх яшчэ не было тут. Гэта тую самую віленскую супольнасць, пра якую я, памятаеце, расказваў, так? Вот это таварыства пацярпелым вайны. Гэта ну, гранды, гэта Луцкевічы, Івановскі і шмат хто яшчэ, людзі, якія стварылі сваю беларускую раду ў Вільні і спрабуюць на той момант дамовіцца з літоўцамі на нейкую супрацу, спрабуюць зразумець, як ім жыць, і відавочна трымаюць кантакт з тымі, хто ў Менску, спрабуюць зразумець, што рабіць далей. І вось у рашаючы момант яны дамаўляюцца, што яны прыязджаюць у Менск і будуць разам давіць на раду, каб яна все-таки прызнала незалежнасць Беларусі. І вся гэта рада прыязджае у Менск, ім дазваляюць увайсці у Менскую раду, Віленская рада прыязджае, ім дазваляюць увайсці ў Менскую, і яны пачынаюць на тым наступаць, каб абвесціць поўную незалежнасць Беларусі. Вось, таму што, ну, чорці што адбываецца навокал у свеце. І 24 сакавіка вечарам, 8 гадзін вечара, збіраецца паседжанне, на якім прысутнічае каля 50 чалавек.
Яны 10 гадзін сварацца бясконца, таму што Яўрэйская сацыялістычная рабочая партыя, сацыял-дэмакратычная рабочая партыя, земская фракцыя, канешне, не хочуць это падпісваць такіх дакументаў, але па выніку земская фракцыя сыходзіць, частка вот этих вось нейтральных арганізацый застаюцца проста як бы у маўчанні, але большасць па выніку самай раніцы 25 сакавіка галасуе за абвяшчэнне незалежнасці БНР. І ну, ёсць такія ўзгадкі пра тое, што нехта выгукнуў у зале, што вось новае сонца ўзыходзіць, новае святло ўзыходзіць над Беларусю, а старое святло гасне. Вось, і гэта ёсць тая дата, якую мы зараз адзначаем як па сутнасці дзень нараджэння Беларусі як палітычнай з'явы. Што праўда, я ўжо завяршаю лікбез. Ужо праз 2 гады Янка Купала напісаў верш «Не свята светлае спраўляце, сягоння будзе наш народ», якраз на 25 сакавіка, «А трызну па айчыне маці ён справіў гэты цяжкі год». Ну, таму што Рада БНР праатрымалася ў Беларусі да канца года. Ну, у Менску до конца года, бо зноўку пачалі наступаць бальшавікі, і яны вымушаны былі з'ехаць. Вось, да, вось, дарэчы, трэцяя устаўная грамата. Яны вымушаны былі ехаць. За гэты год шмат чаго адбылося. З аднаго боку, былі наладжаныя шматлікія дыпламатычныя адносіны, былі створаны школкі, была спроба стварыць нейкія вайсковыя аб'яднанні. У той жа час было нароблена шмат памылак. Ну, памылак не памылак, но быў напісаны ліст кайзеру Вільгельму, што справакавала вялікі палітычны крызіс унутры Рады БНР. У пэўны момант кіраўніком рады паставілі Рамана Скірмунта, вельмі заможнага і вопытнага чалавека, але пасля ў выніку палітычных інтрыг яго знялі, што таксама, мякка кажучы, не паспрыяла Радзе БНР. Ну і агулам, нават калі Рада БНР гэты год 18 у Менску дзейнічала ідэальна, наўрад ці былі б шансы ўтрымацца, таму што бальшавікі паслухалі Леніна, які сказаў, што нам трэба будаваць войска пасля паразаў у лютым 18 года, змаглі выбудаваць моцную армію, і пасля рэвалюцыі ў Германіі пачалі наступленне на захад. Вось, і Рада БНР сышла ў эміграцыю паступова. Пэўны час затрымалася ў Гародні, вось там фотачка ёсць Гародні, але пасля сышла ў эміграцыю. І гэта асобная гісторыя пра іх змагання, ужо раскіданых, раздзеленых ідэалагічна, тэрытарыяльна беларускіх дзеячоў, якія хтосьці ў Літве, хтосьці ў Польшчы, хтосьці ва ўкраіне, хтосьці ў Берліне спрабавалі даказваць, што Беларусь мае права быць, пры тым, што нічога за плячыма не мае. Вось, гісторыя гэта скончылася тым, што было абвешчана БССР у Смаленску, пасля ўжо ў Беларусі, а ў 25-м годзе адзін з прадстаўнікоў БНР абвесціў аб той, што перадае паўнамоцтвы БНР БССР, ну, таму што там ж беларусізацыя. Гэта не падтрымала большасць Рады БНР, і пячатка БНР засталася ў замежжы, ну, але гэта быў, конечно, таксама удар па руху БНР, па гэтай арганізацыі, якая засталася ў эміграцыі, да гэтага часу знаходзіцца ў эміграцыі, як вы ведаеце. Вось, напэўна, ўсё. Не буду далей зацягваць, хацеў проста вот раскласці, нават ці прям па палічках атрымалася, да, але скласці вось гэту гісторыю, як яна прыйшла ад першых беларускіх нейкіх арганізацый пачатку 20-го стагоддзя да прыняцця трэцяй устаўной граматы. Вось, зараз у нас ёсць 15 хвілін на пытанні, можа, удакладненне. Я тут хутка таратайкай гаварыў, можа быць, недзе штосьці не так сказаў, таму, калі ласка, буду рады адказаць, падыскутаваць. Дзякуй вялікі, Цімох. Вельмі цікава, і так, на жаль, не так шмат часу, каб пра ўсё распавесці. Я зараз буду задаваць каментары, якія прыгучалі в чаце. Перад гэтым я хацела б нагадаць, хто не ў Беларусі,
паставце, калі ласка, нам лайк, падзяліцеся гэтым відэа. І таксама мы сёння разыгрываем за данат кнігу Івонкі Сурвілы. У 8 гадоў я была на вайне. Каб яе атрымаць, каб паўдзельнічаць в разыгранцы, трэба адправіць нам буську на нашым Buy Me Coffee, спасылка ў апісанні, спасылка в чаціку. І самае важнае, што на пачатку забылася сказаць, але гэтыя данаты мы збіраем для таго, каб падзякаваць нашым лектарам за гэтыя лекцыі. Таму все данаты, якія мы сёння збярэм, пойдуць ім на падзяку за тое, што яны сёння выйшлі з намі в эфір і адказваюць на нашыя пытанні, распавядаюць нам пра БНР. Таму удзельнічайце, калі ласка, в разыгранцы. І чытаю пытанне. Значыць, Цімох, было пытанне, а як наконт з'езду вайсковага беларусаў заходняга фронту, хіба там адбылося першае галасаванне за незалежнасць Беларусі? Там было некалькі спробаў аб'яднаць беларусаў беларусы ўзялі зброю ў рукі падчас першай светнай вайны, так 600 000. Яны дзесьці болтаюцца па фронце. Таму ўжо вось эту лінію паказваў, все правільна. Ужо вот эта арганізацыя з'езда беларускіх арганізацый, якая была створаная у 17 годзе, так, яны паспрабавалі стварыць аб'яднанне вайскоўцаў для таго, каб ствараць вот эту вот супольнасць беларускіх вайскоўцаў. І там было некалькі з'ездаў. Ну і так, я так разумею, маецца на ўвазе, што там сярод іншага адбывалася такое галасаванне. Ну, бо вайскоўцы, відавочна, всіх турбавала два пытання: што рабіць з зямлёй і што рабіць з незалежнасцю, так, як бы каму дастанецца земля па выніку і ці які статус будзе мець Беларусь. Вось, таму маецца на ўвазе, напрыклад, гэта. Так, гэта важная частка гісторыі пра незалежнасць, у сэнсе, пра чаго яны хацелі, і пра аб'яднанне вайскоўцаў, бо усебеларускі з'езд не змог сябе абараніць, таму што чамусьці вот эта арганізацыя вайскоўцаў не здолела прадаставіць па нейкіх прычынах ахову. Вось, хаця б з гэтага пачынаючы. Таму гэта важная частка гісторыі, проста она не ўлезла у вот гэты кароценькі выступ. Дзякуй вялікі. Наступнае пытанне. Які быў склад насялення Беларусі 1918 года? Якую тэрыторыю, і яшчэ, якую, это ад таго ж чалавека, якую тэрыторыю кантралявала БНР, ці Смаленск быў у Беларусі, в складзе Беларусі? Слухайте, наконт лічбаў, я вам сходу за іх не скажу зараз. Ну, большасць насельнікаў Беларусі былі беларусы. Беларусь была досыць монаэтнічнай краінай. Вось, пасля быў вялікі адсотак насельніцтва яўрэйскага, больш за 10, это дакладна. Ну і нейкая колькасць, ну і далей у гарадах жыло яшчэ расійскае насельніцтва, які лічаць сябе расейцамі, ну і насельніцтва польскае, людзі, які лічаць сябе палякамі па розных прычынах. Вось, ну, у сэнсе, яны былі палякамі, ці проста там былі каталікамі, таму называлі сябе палякамі. Неяк так. Пры гэтым вайна-то шмат чаго памяняла. Канкрэтна 18 год, я нават не ведаю, ці ёсць дакладнае даследаванне, таму што тут стаіць процьма расійскіх войскаў, якія, ну, улічваем это насельніцтва, не улічваем. Ну, уже 3 гады тут жывуць, да? Уже можна карту побыту атрымаць. Вось, ёсць там немцы. Таксама пытанне, ну, ясна, ладно, немцаў не улічваем, ну, але. Вось, плюс больш за 1 мільён беларусаў выехаў за мяжу, ну, у сэнсе, у бежанства, у эміграцыі, яшчэ не вярнуліся. Мы іх улічваем ці не улічваем? Бо это 1 мільён, это як бы немало, так? Это прям розніца ў працэнтах. Таму мне б самому цікава было паглядзець, можа быць, ёсць такое даследаванне, но я б з цікавасцю пачытаў, каб убачыць гэтыя адсоткі менавіта на 18 год, калі это магчыма. Наконт тэрыторый. БНР кантралявала, прям кантраляваць, бо БНР, напэўна, толькі свае кабінеты кантралявала ў Менску. Ну, трэба это разумець.
Гэта была дыпламатычная дзяржава, калі яна была. Вось БНР абвесціла свае тэрыторыі па мапе Карскага. У Карскага Смаленшчына ўваходзіла. Можа, не ўся там, ну, склад Беларусі, так. Вось, таму яны разглядалі гэта як частку Беларусі. Але наконт кантраляваць, канешне, не кантралявалі. Дзякуй. Так, наступнае пытанне. Другой уставной грамаце абвяшчалі роўнасць правоў жанчын і мужчын. Гэта было настолькі прагрэсіўна для 1918 года, што ледзь не першымі абвесцілі з краін там Европы. Хацелі такім чынам атрымаць падтрымку ўсіх пластоў насельніцтва? Я не ведаю, тут вельмі цяжка казаць пра матывацыю, чаму на гэта звярнулі ўвагу, ну, бо відавочна, што... Ну, ведаеце, чытаючы гэтыя ўстаўныя граматы, ты разумееш, што там досыць шмат эмоцый, так? То бок гэта, ну, тут немцы, там бальшавікі, ты сядаеш, табе трэба па-хуценькаму сфармуляваць нейкую асноўную думку. З аднаго боку. Ну, з іншого боку, яны сидзелі і абмяркоўвалі, канешне, бо разумелі, што кожнае слово можа как-то там не так спрацаваць. Таму, магчыма, прычына ў тым, што ўсё-такі ў склад гэтых супольнасцей вакол там рады ўваходзілі жанчыны, Палата Будунова. Магчыма, это была яе ініцыятыва. Хаця, зноўку, цікава было б пачуць голас спецыялістаў, якія займаюцца гэтай тэмай, каб яны расказалі, як там, што гэта працавала ўнутры. Дзякуй. Наступнае пытанне. Якімі былі адносіны, так, напісана БРЛ з Польшай, УНР, Літвой пасля 1920 года? Ну, по-рознаму, напрыклад, ну, яны раздзеліліся, так, і там Вацлаў Ластоўскі, Клаўдзій Дуждужэўскі паехалі ў Літву і супрацоўнічалі з літоўскай тарыбай. Вось, пры падтрымцы Літвы мелі сваю арганізацыю у Літве. Вось, і спрабавалі наладжваць дыпламатычныя адносіны з Літвой. І пэўны час Літва гэтаму спрыяла, таму што беларусы нават стваралі беларускія партызанскія антыпольскія атрады на Падляшшы, пралітоўскія. Вось, то бок нават да такога даходзіла. Таму для Літвы это быў цікавы інструмент, калі канкрэтна пасля 20-го года, кажам. Вось, да пэўнага часу гэта працавала. З Польшчы тое ж самае, там наадварот браты Луцкевічы, ну, ўжо адзін Антон астаўся, Антон Луцкевіч, ён і яшчэ шэраг дзеячоў, яны пайшлі на выбары, яны атрымалі пэўныя месцы ў парламенце, стварылі свой пасольскі клуб у польскім парламенце і спрабавалі наладжваць кантакты там з Пілсудскім, сустракаліся з Пілсудскім. Пілсудскі ў Менску, калі палякі занялі Менск, выступаў па-беларуску ў тым ліку. Вось, таму спрабавалі адстойваць пазіцыі беларусаў дэмакратычнымі шляхамі у складзе Польшчы. Вось, ну і з УНР ж былі стасункі, я там трошкі горш разбіраюся, ужо, напэўна, асноўны было ў 18-м годзе, калі прям дыпламатычныя місіі прыязджалі, і ў Кіеве там ствараліся нават аддзяленні беларускія, калі УНР там нават дала транш грашовы БНР. Вось, пасля ўсіх раскідала пасля 20-го года і украінскую ўладу таксама. Вось, то, напэўна, нейкія дыпламатычныя кантакты былі у эміграцыі, але я тут ужо не ведаю зусім. Дзякуй. Наступнае пытанне, дарэчы, цікавае. Чаму Германія па выніку проста праігнаравала тэлеграму кайзеру і нічога не адказала на яе? Ты трошкі пра гэта сказаў, але зараз это шмат выкарыстоўвае прапаганда. Можа быць, не знаю, трошкі больш дай кантэксту, што это ўвогуле было. Ну, гэта ўрад БНР у пэўны момант, ну,
все тэрыторыя Беларусі занята немцамі пасля наступлення, бальшавікі адкінутыя. Вось і ў гэтай сітуацыі яны напісалі ліст да кіраўніка дзяржавы, якая заняла всю тэрыторыю, з інфармаваннем, што яны як бы тут ёсць, і яны, ну, ён такі досыць ліслівы крыху, да, у тым сэнсе паважлівы, можна так сказаць. З той пазіцыі, што добры дзень, вот мы тут ёсць, мы вас паважаем, як бы будзем удзячны, калі вы на нас звернеце ўвагу, нешта такое. Вось, ну, з аднаго боку, звычайна дыпламатычная як бы праца, але яна самімі жыхарамі Беларусі таго часу было спрынята часта негатыўна, таму што ну, большасць беларусаў 4 гады супраць гэтых немцаў ваявала. Ну і адна справа проста цярпець іх на сваёй тэрыторыі у сітуацыі, калі там расійская імперыя развалілася. Іншая справа пісаць такія ліслівыя лісты. І таму гэта справакавала канфлікт унутры самого БНР, бо гэта не падтрымалі шмат хто, там земствы не падтрымалі. Тут БНР абвяшчае, што хочуць быць незалежнымі ад Москвы. Вот. І все земцы такія, ну як ад Москвы, мы ж любім Пушкіна. А тут это ж БНР піша кайзеру, што типа мы з табой, кайзер. Вось, і яны не разумеюць, што адбываецца. І па выніку, з аднаго боку, абсолютна зразумелы лагічны крок. Ёсць інфармацыя, што Лужкевіч пазней у Москву ездзіў. Мне падаецца, ходзяць чуткі, што ён ледзьве не са Сталіном сустракаўся, але так не ясна, ці это чуткі, ці гэта інфармацыя дакладная, зноўку не бяруся тут лічыць. Карацей, да таго, яны шукалі магчымасці. Яны шукалі магчымасці дыпламатычных стасункаў. Але для сучаснай прапаганды, ведаеце, кайзер это нібыта такі папярэднік Гітлера, да, нейкі. І ліст кайзеру это нешта ого як страшна. Хаця літаральна да гэтага, там колькі там 2 месяцы да гэтага Троцкі з немцамі выпіваў у Брэсце і аддаў ім увогуле всю Беларусь і Украіну. Вось, давайте, забірайце, мы вас любім. Як бы таму гэта просто палітычны ход, які аказаўся вельмі недарэчным нават тады. Ну, ладно, недарэчным я не гатовы пра гэта казаць, я не ведаю, што дарэчна, што недарэчна, але вельмі спрэчным, нават у тыя часы. Вось, і выклікаў вялікі крызіс палітычны ў самой Радзе БНР. І тут ще на эту ж тему, але правильно разумею, што ў тэлеграмы ёсць прямая сувязь з тым, што 23 сакавіка кайзер прызнаў Літву, незалежнасць Літвы. Так, гэта была, да, дарэчы, это была важная гісторыя, што у літоўцы, ну, яны мелі больш моцны нацыянальны рух, у яго выходзіла значна больш людзей, было значна больш сацыяльная база, больш газет, больш выданняў, вось, і адпаведна больш дыпламатыі. І яны дамовіліся з немцамі, выйшлі на значна лепшыя стасункі, і відавочна, што гэтыя поспехі літоўцаў, за якімі беларусы, бо браты Луцкевічы у Вільні ж былі, яны бачылі ўсё гэта. Яны вельмі моцна падштурхоўваў беларусаў да таго, каб таксама злавіць гэту хвалю. Пры дапамозе немцаў таксама так. Якія былі варыянты? Дзякуй вялікі, Цімох. Дзякуй за лекцыю, за адказы на пытанні. Вось, тады нагадваю, дарагія нашы гледачы, гледачкі, вы можаце паўдзельнічаць у разыгранцы, каб падзякаваць нашым лектарам і выйграць кнігу, якую напісала Івонка Сурвіла. У 8 гадоў я была на вайне. До канца эфіра, я думаю, я вывучу эту назву. Цімох, табе дзякуй, і тады будзем пераключаць цябе на Алексея. Так, дзякуй за запрашэнне. Яшчэ раз, як бы, спадзяюся, што было карысна, спадзяюся, што я там нідзе асабліва не схлусіў, таму што, яшчэ раз паўтаруся, хацеў проста базовы лікбез даць, ось, но спадзяюся, што і на удакладняючыя пытанні атрымалася адказаць. Ну, калі што, Алексей паправіць. Вось, всё, перадаю слово Алексею, дзякуй, на сувязі. Клас, дзякуй вялікі. Так, пакуль мы переключаемся, я хочу зрабіць яшчэ одну невялічкую такую аб'яўку.
Мы запускаем годна новы кірунак, і гэта адукацыйныя курсы. І перед тым, як запускаць, нам вельмі важна разумець, што вам насамрэч цікава, і якія курсы вы б хацелі прайсці. І мы падрыхтавалі кароткую Google форму, там літаральна 1-2 хвілінкі, вы можаце яе запоўніць. Па-першае, у нас ужо папярэдне ёсць дамоўленасць якраз з Алексеем на адзін з курсаў, гэта пра беларускія каштоўнасці. Таксама ёсць папярэдняя дамоўленасць з Андрэем Хадановичем, курс пра беларускую паэзію. В Google форме ёсць канкрэтна назвы гэтых курсаў, і таксама вы зможаце адзначыць, якія б вам яшчэ курсы былі цікавыя. Для тых, хто запоўніць эту форму, сёння мы дамо яшчэ зніжку на гэтыя курсы. Тыя курсы будуць платныя там за пэўную там сімвалічную, несімвалічную суму. І пасля таго в форме вы зможаце пакінуць свае кантакты, і пасля таго, як мы запусцім, і гэта ўжо будзе в бліжэйшы час, то вы атрымаеце ад нас паведамленне і зможаце запісацца на гэты курс. Я зараз в паведамленні трансляцыі дашлю спасылку на гэтую форму. Літаральна 1-2 хвіліны, калі ласка, не паленіцеся запоўніць, вы атрымаеце зніжку і дапаможаце нам таксама зразумець, якія курсы вам цікавыя і што нам яшчэ шукаць, якіх экспертаў, з якімі экспертамі дамаўляцца для таго, каб трошкі больш даведацца пра беларускую культуру, гісторыю, агулам пра нашу ідэнтычнасць. Я яшчэ раз хочу нагадаць і папрасіць паставіць лайк, падзяліцца відэа, калі вы не ў Беларусі, і вы можаце паўдзельнічаць в разыгранцы кнігі Івонкі Сурвілы. У 8 гадоў я была на вайне, яна толькі выйшла. Мы яшчэ не паспелі нават набыць фізічна гэты асобнік, але ён да нас едзе, і мы яго разыгрываем, і все сабраныя данаты пойдуць на падзяку нашым лектарам, якія гэты вечар праводзяць з намі і распавядаюць нам пра Беларускую Народную Рэспубліку, пра нашу беларускую дзяржаўнасць. І цяпер я гатовая перадаваць слова Алексею. Тое самае, пішыце, калі ласка, каментары, пытанні, і все мы прачытаем в канцы. Значыць, Алексей Ластоўскі з намі, сацыёлаг, акадэмічны дырэктар Беларускага інстытута публічнай гісторыі, таксама выкладчык Еўрапейскага гуманітарнага універсітэта. І тэма яго лекцыі у нас пра Габрэй і БНР. Правильно? Там Алексей трошку яе... Да. Вось. Все, тады перадаю слова, і калі што, я тут можаце казаць, но я пакуль мяне не будзе бачна. Дякую, Аліна, за запрашэнне. Ну і дзякую Цімоху за ўводзіны. Я спадзяюся, што ён, як заўжды, грунтоўна і займальна распавёў пра БНР. Ну і я ўжо спынюся на адным аспекце. Не буду распавядаць усю гісторыю БНР, тому што яна была толькі што агучаная. А я спынюся на тэме дачыненняў паміж беларусамі і яўрэямі і, уласна, у кантэксце стварэння Беларускай Народнай Рэспублікі, тому што сапраўды гэта былі на гэтых тэрыторыях две дамінантныя нацыянальнасці, як пра што ўжо казалася, і таму тут былі вельмі цікавыя і займальныя сюжэты. Ну, я адразу скажу, Алексей, запусціце, калі ласка, прэзентацыю. Зараз. Так, не бачыце мне прэзентацыю. Так, я ж бачыла. Секунду. Есть. Супер, дякую. Я думаю, што все бачна. Вось. І я ў дадзеным выпадку не зусім арыгінальны, тому што шмат працы в этом накірунку было прароблена такімі датанамі, як Інна Герасімова і Сергей Шупа. Ну, але мне здаецца, што таксама нешта новае адшукаў. Ну і агулам, я думаю, што все роўна вам будзе цікава пачуць у такой кампрэсаванай форме.
Ну, па-першае, чаму я кажу пра яўрэяў, уласна іх называю літвакамі, тому што гэта сама назва часткі яўрэяў, якая была звязана з Трыяй. Ну і вы ў дадзеным выпадку можете ўбачыць мапу таго, што самі яўрэі назвалі Літа альбо Літа. І ясна, што эта назва фактычна назвы Літва. То есть мы павінны лёгка зразумець, што па сутнасці вось назва літвакі яна карэлюе з тэрмінам літвіны, жыхары Вялікага княства Літоўска, толькі яўрэі. То есть і тут цікава, што калі ўжо ў 19 стагоддзі все-таки вось сам тэрмін літвіны ён становіцца больш звязаным як бы з назвай этнічных літоўцаў, то все ж таки для яўрэяў тэрмін літвакі ён быў вельмі трывалым і доўга захоўваўся і ў 20 стагоддзі. Ну і нават, в прынцыпе, яшчэ да гэтага часу мае ужытак і выкарыстанне. То есть і мы разумеем, што тады пад той Літвою, той тэрыторыяй была, зразумела, што тэрыторыя Вялікага княства Літоўска, такой цікавай мадыфікацыі. Мы бачым, што гэта і, безумоўна, літоўскія і беларускія землі, якія ляжаць у цэнтры все, але таксама і Падляшша, і таксама частка Украіны і практычна ўся Латвія уваходзілі ў склад вось гэтай яўрэйскай Літвы. Ну і Цімох тут уже згадваў пра дэмаграфічны склад, і мы ў дадзеным выпадку можам абапірацца ў першую чаргу на перапіс, які быў праведзены ў расійскай імперыі 1897 годзе. Вось фактычна адзіны перапіс у гісторыі гэтай дзяржавы, па якому яўрэі складалі вялікую частку насельніцтва гарадоў і мястэчак на тэрыторыі Беларусі, практычна пераважалі ў тым ліку ў буйных цэнтрах кшталту Мінска, Віцебска, Магілёва. І трэба адразу сказаць, што у наш перыяд, пачатак 20 стагоддзя, які будзе тут разбірацца, і Вільня, і Мінск былі вельмі важнымі цэнтрамі для яўрэяў, толькі яны былі вельмі разгалінаванымі. То есть, калі мы кажам пра яўрэяў, то гэта быў народ, які падзелены на мноства ідэалагічных, палітычных, культурных рухаў. І Вільня, конечно, была, безумоўна, у першую чаргу это цэнтрам артадаксальнага яўрэйства, што звязана з такой славутай постаццю Віленскага Гаона, які паўплываў шмат у чым на стаўленне літвакоў да негатыўнае стаўленне літвакоў да хасідызму. І, уласна, Віленскі Гаон стаў ініцыятарам стварэння навучальных устаноў ешываў, якія распаўсюджвалі артадоксію, самая знакамітая Воложенская ешыва. Але з другого боку Вільня была цэнтрам асветніцтва яўрэйскага, і тут друкавалася першая свецкая літаратура на іврыце. Таксама у Вільні частка таких дэмакратычных яўрэяў спрабавалі знайсці дыалог з іншымі нацыянальнымі рухамі і высоўвалі у процівагу сіянізму ідэю того, што яўрэі павінны заставацца на тым месцы, дзе яны ўжо стварылі нейкую ўласную культуру, але яны павінны дабівацца культурнай аўтаноміі. Ну і зноў жа Вільня быў адным з важных цэнтраў і для сацыялістычнага яўрэйскага руху, які ўжо выступаў за пашырэнне літаратуры на ідышы. Ну і, уласна, ў 1897 годзе там быў заснаваны бунт, адна з самых знакамітых яўрэйскіх сацыялістычных арганізацый. Мы пра гэта слаба неяк сабе уяўляем, але насамрэч Мінск быў важным палітычным цэнтрам і для яўрэйскага руху. Па-першае, тут была вельмі моцная сіяністычная саполка. Напрыклад, пад ініцыятыве Сымона Розенбаума ў 1902 годзе тут быў праведзены другі з'езд сіяністаў Расійскай імперыі. То есть вельмі важнае прадстаўнічае мерапрыемства, но і агулам мінскія сіяністы таксама ўваходзілі ў сусветную арганізацыю сіянісцкую. Тут былі моцныя пазіцыі яўрэйскіх сацыялістаў, і што цікава, ў 1899 годзе у Мінску была заснавана першая арганізацыя Палей Цеон, які пазней стане
ну, с еврейским социалистическим рухом сусветного масштаба, то есть з галоўнымі цэнтрамі у ЗША, Ізраілі і гэтак далей. Але першая ячейка была створана менавіта ў Мінску, і Мінск доўгі час палітычна дамінаваў у гэтым руху. Ну і зноў жа, калі Вільня была такая больш культурны адукацыйны выдавецкі цэнтр, то Мінск яўрэйскі гэта быў рэвалюцыйны цэнтр, паколькі тут ну, агулам існавала мноства розных рэвалюцыйных сацыялістычных арганізацый. Тут адбыўся першы з'езд РСДРП, тут вельмі актыўнымі былі эсеры і анархісты, і доўгі час, ну, напрыклад, кіраўніцтва расійскай партыі эсераў у чэснасці знаходзілася ў Мінску. І вось таму, калі мы кажам пра нейкія дачыненні яўрэяў і беларускага нацыянальнага руху, то мы павінны разумець, што это былі дзве лініі, адна з якіх шла па Вільні, другая па Мінску. Ну, па Вільню больш па каналу, звязанаму з такой краёвай ідэяй, паколькі многія прадстаўнікі беларускага нацыянальнага руху, асабліва браты Іван і Антон Лускевічы, у значнай ступені Вацлаў Ластоўскі, яны былі прыхільнымі да краявой ідэі стварэння такой супольнай дзяржавы для палякаў, яўрэяў, беларусаў і літоўцаў, дзе кожны з гэтых народаў меў бы сваё культурнае самавызначэнне, і гэта ідэя агулам была прывабнай і для яўрэяў. Той часткі яўрэяў, якія выступалі не за сіянізм, не за тое, каб яўрэі выехалі ў Палесціну і стварылі там сваю дзяржаву, а тыя яўрэі, якія выступалі за тое, што яны павінны дабівацца культурных і палітычных правоў на тым месцы, дзе яны стала жывуць. Ну і ў дадзеным выпадку я прывёў цытату з кнігі ўспамінаў Семёна Дубнова, ну, аднаго з, напэўна, з найбольш яркіх постацей у яўрэйскім культурна-палітычным руху гэтага часу, з Мсціслава родам, які быў фактычна аўтарам першай навуковай гісторыі яўрэяў. І тут мы бачым з яго ўспамінаў, што ён яшчэ спрабаваў у віленскі перыяд пасля першай расійскай рэвалюцыі стварыць таксама там нейкі саюз з палякамі, беларусамі і літоўцамі. Ну і бачым, што паводле яго асноўнай перашкодай для такога аб'яднання былі палякі. І тут важны цікавы момант, калі мы ўжо пераскокваем да Першай сусветнай вайны, і калі ўжо пачынаецца нямецкі наступ, нямецкія войскі займаюць Вільню, і гэта нараджае нейкія новыя гістарычныя ўмовы, калі пачынаецца весціся такой размовы пра тое, што у выніку вайны развальваюцца імперыі, і гэта дае магчымасць для самавызначэння і аднаўлення дзяржаў, якія былі зніклі з гістарычнай мапы. І ў дадзеным выпадку вельмі важны быў акт, які падпісаны 19 снежня 1915 года, акт канфедэрацыі Вялікага княства Літоўскага, калі зноў жа прадстаўнікі розных этнічных супольнасцей, палякі, літоўцы, беларусы і яўрэі падпісалі вось гэты акт, дзе зноў жа абяшчалася пра тое, што было б файна зараз адрадзіць Вялікае княства Літоўскае. Ну і гэты акт досыць добра вядомы, з беларускага боку яго падпісалі браты Лускевіч і Вацлаў Ластоўскі. Ну і цікава звярнуць увагу, што яго таксама падпісалі два яўрэі, это Сэмах Шабат і Саймон Розенбаум. Но на абодвух гэтых постацях я спынюся яшчэ крыху пазней, паколькі яны былі істотнымі і для перыяду ВНР. І мы бачым, што, напрыклад, па літоўскай прэсе, вось гэта з газеты «Літовас Айдас», якую выдаваў Антанас Сметона, які пазней стане кіраўніком літоўскай дзяржавы, што было вельмі скептычнае стаўленне да вось гэтай краёвай ідэі, да таго, што яўрэі насамрэч
хочуць гэту ідэю адраджэння ВКЛ выкарыстаць для сваіх інтарэсаў і ідуць на альянс з беларусамі. Такую ж самую думку мы можам знайсці і ў публікацыі Петраса Клімаса у той же самай газеце, дзе зноў жа мы бачым абвінавачванні яўрэяў з боку літоўцаў у тым, што яны спрабуюць выкарыстаць ту ідэю ВКЛ для беларускіх інтарэсаў. Петрас Клімас быў агулам аўтарам такой ідэі Літвы ў этнічных межах, што было такой контртэзай да ідэі адраджэння гістарычнага ВКЛ. І тут цікава, што ў гэты час у газетах на ідышы, якія выдаваліся ў Літве, у Вільні асабліва, максімальна прапагандавалася ідэя адраджэння Вялікага княства Літоўскага, але насамрэч проста гэты публікацыі слабавядомыя, паколькі яны былі на ідышы, і даследчыкі іх слаба апрацоўвалі. І мы таксама ведаем, што зноў жа, што Іван Лускевіч у 1917 годзе публікаваў артыкул пра беларускі нацыянальны рух у такім манаграфічным выданні «Летта і Літва» на ідышы. І тут мы звернемся да гэтых постацей і паглядзім, якія былі персанальныя стасункі. То есть мы ўжо згадвалі, што адным з падпісантаў акта канфедэрацыі Вялікага княства Літоўскага быў Цаймах Шабат, ці Шабат. І гэта такая ўжо свайго роду культурная постаць, паколькі у сучаснай Літве ён найбольш вядомы як правобраз доктара Айбаліта. У даным выпадку вы на здымку справа бачыце здымак помніка доктару Шабаду, ўжо як у вобразе доктара Айбаліта, бо там сюжэт, дзе выратоўвае кацёнка малой дзяўчыны. І вядома, што Карнічаковскі, аўтар Айбаліта, то есть ён, па сутнасці, такі адаптаваны пераклад, ён некалькі разоў спыняўся у Вільні ў гасцях Шабада, і лічыцца, што якраз выкарыстаў вобраз гэтага доктара, славутага, самага аўтарытэтнага ў Вільні, які быў лідарам яўрэйскай супольнасці Вільні. То есть фактычна пры кожнай змене ўлады, а ўлады ў Вільні змяняліся вельмі часта ў гэты перыяд, ён уваходзіў у розныя саветы, рады і далей, як прадстаўнік яўрэйскай супольнасці. І зноў жа, што для нас цікава, ён быў стваральнікам і літоўскай партыі фалькістаў, якая ставіла зноў жа мэтай менавіта культурную аўтаномію яўрэяў, то бок стварэнне нацыянальных дзяржаў, але каб яны мелі правы для яўрэяў. І зноў жа, што цікава, мы можам знайсці і многія яго стасункі з беларускім рухам, прычым гэта ўжо ніхто не займаўся, мне здаецца, у даным выпадку варта было б у гэтым накірунку капаць далей. То есть, апроч таго, што ён падпісаў акт канфедэрацыі ВКЛ, што сведчыла пра яго ўжо знаёмства з польскімі і беларускімі краёўцамі, мы можам знайсці згадкі, што менавіта ён рэкамендаваў Антона Лускевіча, каб таго прынялі ў масонскую ложу «Еднасць». І зноў жа, калі праглядаў беларускую перыёдыку ў Вільні, то знайшоў, напрыклад, згадкі, што ён рэгулярна, як прадстаўнік яўрэйскай супольнасці, браў удзел, які арганізоўвалі беларусы. Так, напрыклад, у 21 годзе ён браў удзел у святкаванні гадавіны слуцкага збройнага чыну, а ў 29 годзе ён прымаў удзел у акадэміі да дзесяцігоддзя са смерці Івана Лускевіча, прычым у беларускім выданні ён быў ахарактарызаваны як стары супрацоўнік Івана Лускевіча на віленскім грунце. То есть мы бачым, што гэтыя персанальныя стасункі былі вельмі шчыльнымі. Яшчэ такія ж кантакты мы можам заўважыць і на ўзроўні іншай постаці Семёна Розенбаума, якого я згадваў яшчэ як ініцыятара з'езда сіяністаў у Мінску. Пазней ён будзе абраны дэпутатам Першай дзяржаўнай думы ад Мінска.
але ў 1915 годзе ён перабіраецца ў Вільню і дзе становіцца адным з падпісантаў акта канфедэрацыі ВКЛ. Але што для нас цікава, што ён насамрэч больш вядомы як міністр тарыбы літоўскага раду, то есть фактычна ён паўсюль па ўсіх энцыклапедыях, па ўсіх гістарычных публікацыях праходзіць менавіта як удзельнік тарыбы, паколькі ён быў намеснікам міністра замежных спраў Літвы і прымаў удзел у такіх ключавых падзеях для літоўскай знешняй палітыкі, гэта парыжская мірная канферэнцыя і падпісанне мірнай дамовы паміж Літвою і Савецкім Саюзам. Вось. Але пры гэтым не заўважаюць, што насамрэч яго першы дыпламатычны крок быў якраз звязаны не з літоўскай тарыбай, а з Беларускай Народнай Рэспублікай, паколькі ён увайшоў у дэлегацыю, узначаленую Романам Скірмонтам, якая адправілася ў Берлін з мэтай сустрэчы з нямецкім прэм'ер-міністрам і каб Германія прызнала незалежнасць, але хаця б звярнула ўвагу на Беларускую Рэспубліку. На жаль, поспех гэтай дэлегацыі быў мізэрным. Дэлегацыя не была прынятая прэм'ер-міністрам, і фактычна неўзабаве у Германіі пачалася рэвалюцыя. І, можа быць, вось гэты правал дыпламатычны прывёў да таго, што Сімон Розенбаум вырашыў памяняць вектары і з БНР пераключыцца на літоўскую дзяржаву. Але зноў жа яго кантакты з беларусамі былі шчыльнымі. Напрыклад, вядомая перапіска, ліставанне Антона Лускевіча да беларускай дэлегацыі, якая раней выправілася ў Парыж, і ён, уласна, кажа, давайте паспрабуйце выкарыстаць Сімона Розенбаума, звярнуцца да яго, каб ён паспрыяў пагадненню з літоўцамі, каб не было канфлікту ў Парыжы на гэтай канферэнцыі. І ў дадзеным выпадку я таксама хацеў бы прывесці рэкамендацыю, якая захоўваецца ў архівах БНР, і, уласна, яна належыць Сімёну Розенбауму і была напісана як такая рэкамендацыя для Вацлава Ластоўскага, і мы бачым, што ўжо ў 21 годзе, калі ён фактычна працуе ў літоўскай тарыбе, ён, тым не менш, все роўна піша пра некую такую мару, каб была адзіная дзяржава, якая фактычна аб'ядноўвала Літву і Беларусь, і дзе вось гэтыя яўрэі-літвакі маглі б жыць разам і супольна. То есть, па сутнасці, мы разумеем, што вось гэта была ідэя, што частцы яўрэйскага руху была агулам уласціва сімпатыя да ідэі адраджэння Вялікага княства Літоўскага, паколькі гэта стварала тую адзіную прастору, дзе, уласна, і жылі яўрэі-літвакі. І тут, так не дзіўна, такія тактычныя інтарэсы яўрэяў і беларусаў супадалі, паколькі і для беларусаў, якія былі досыць слабымі у плане такой нацыянальнай мабілізацыі, больш правабнай доўгі час выглядала ідэя адраджэння Вялікага княства Літоўскага. І агулам, прынамсі, нават калі ўжо фармулявалася задача стварэння нацыянальнай дзяржавы, то, прынамсі, гэта бачылася як такі альянс розных народнасцей, якія жывуць у Беларусі. І, зноў жа, калі мы кажам пра стварэнне Рады БНР, то бачым, што тут адразу ж фактычна беларусы вымушаны ісці у альянс, хутчэй ужо з яўрэямі і сацыялістамі, паколькі яны дамінавалі ў палітычнай прасторы Мінска. І сапраўды атрымлівалася наладжваць добрыя стасункі. Напрыклад, звернем увагу на той факт, што дзе была падпісана першая ўставная грамата. То бок, гэта дом, які на той момант арандаваў Мойша Гутман, яўрэйскі сацыяліст, які да гэтага часу ўжо меў вопыт працы ў Украінскай Народнай Рэспубліцы,
і ён якраз у сябе дома прыняў раду БНР для падпісання першастанной граматы. Ну, ёсць агулам такая нават версія, што ён паўплываў на тэкст гэтай граматы, паколькі ўжо меў паэтычны досвед у працы ва УНР. Зноў жа, мы бачым, што сама па сабе ідэя стварэння беларускай дзяржавы, дзе былі б прапанаваны роўныя правы для яўрэяў, а это сапраўды так прадугледжвалася, так? Таму што ідэя БНР — это ў тым ліку і ідэя сацыяльнай і нацыянальнай эмансіпацыі і не толькі беларусаў, але і іншых народаў, якія тут жылі. І мы бачым, што эта ідэя выклікала такую зацікаўленасць у яўрэяў. Ну, умоўна кажучы, мы бачым тут постаць бізнесмена і журналіста Ісаака Лур'е, які, уласна, сам выйшаў на кантакты з БНР і адчыніў прэс-бюро ў Капенгагене, якое праводзіла досыць актыўную працу ў скандынаўскіх краінах. Ну і зноў жа бачым, што ўсё это неяк разам звязваецца, паколькі Сімон Лур'е паходзіў з Пінска, дзе ён пачынаў працу журналістам, быў добра знаёмы з Семёнам Розенбаумам, і зноў жа Пінск — это зноў мясціны Рамана Скірманта. Яшчэ адна замежная місія БНР, берлінская, таксама была ўзначалена Давідам Анікштайнам. Мне здаецца, ўжо цалкам забытая постаць, якая патрабуе далейшых даследаванняў. Ну і вядома, што у значнай ступені Давід Анікштайн спрычыніўся да таго, каб да працы ва ўрадзе БНР быў прыцягнуты Самуіл Жытлоўскі, уласна, праз рэкамендацыі яго брата Хаіма Жытлоўскага, які быў адным з ключавых постацей у яўрэйскім паэтычным руху, фактычна ідэолог ідышызму, звароту да ідышу, праціўнік сіянізму, бо ён казаў пра тое, што яўрэйская рабочая дзяржава павінна быць створана, можа быць створана ў нейкіх іншых месцах. Вось, это такая ключавая постаць для яўрэйскага паэтычнага руху, вельмі вядомая асоба. І вось яго брат атрымаў працу ў якасці міністра па справах нацыянальных меншасцей. Ну і зноў жа мы бачым, што вось эта эмансіпацыйная праграма нацыянальная, якая была ў Беларускай Народнай Рэспубліцы, яна выклікала сімпатыю ў яўрэйскіх палітыкаў. Ну і да такіх ужо найбольш значных дасягненняў вось гэтага руху супрацы паміж яўрэйскімі палітыкамі і беларускім нацыянальным рухам мы можам назваць тыя дасягненні, тыя дамоўленасці, якія былі дасягнуты на Карлсбадскім сіянісцкім кангрэсе у 1900 годзе. Карлсбад — гэта зараз Карловы Вары ў Чэхіі. І туды адправіўся Самуіл Жытлоўскі якраз з мэтамі знайсці падтрымку сярод яўрэяў. І мы павінны разумець, што і на той момант яўрэі это ўжо былі міжнароднай сілай, і якія мелі свае палітычныя, эканамічныя, банкавыя лобі, то есть тыя людзі, які маглі паўплываць у значнай ступені на міжнародныя кантакты і на прызнанне, асабліва это было важна для маладых дзяржаў. І па перадачах Самуіла Жытлоўскага мы ведаем, што ён вёў перамовы з такім вядомым пісьменнікам Залме Шнеёр. Ён тут бачны на здымку злева. І Шнеёр на той момант это была такі аўтар бестселлераў, так? То есть это самы прадаваемы, самы чытаны аўтар сярод яўрэяў. Ён ужо на той момант пісаў пераважна на ідышы. І
ён зарабіў сабе славу на такіх ностальгічных апавяданнях пра свой родны горад Шклоў. І вось яўрэі, якія былі раскінуты па ўсім свеце, асабліва ў Злучаных Штатах Амерыкі, яны з вялікім захапленнем чыталі яго творы. Ну і ён стаў вельмі прастаўленым і багатым пісьменнікам. Ну і власна Жытлоўскі спрабаваў знайсці з ім кантакты, як Башнеўр пагадзіўся аказваць сваю падтрымку і прапагандаваць ідэю Беларускай Народнай Рэспублікі. І яшчэ адзін цікавы факт, Жытлоўскі таксама згадвае пра тое, што ў Карлсбаде ён таксама сустракаўся і з Хаімам Нахманам Бялікам, які таксама пісаў сваю падтрымку БНР. Ну і трэба зразумець, што такое Бялік, які маштаб этой постаці. Яго можна назваць яўрэйскім Купалам, як наш Ян Купала, так? То есть это нацыянальны паэт. То есть той, хто адрадзіў яўрэйскі нацыянальны дух у паэтычным слове. І сам Бялік паходзіў з Украіны, але ён вучыўся ў Валожынскай ешыве, то есть беларускія мясціны яму былі добра знаёмымі. І тут цікавы казус, што у архіве ў Мінску быў знойдзены у дыпламатычным архіве Стамбульскай Константинопольскай місіі пашпарт, які быў выраблены для Хаіма Нахмана Бяліка. Это, власна, пашпарт грамадзяніна Беларускай Народнай Рэспублікі. У той момант Бялік якраз з Адэсы браўся ў Константинополь, і яго стаяла мэта даехаць да кангрэса ў Карлсбадзе, і ён вырабіў пашпарт грамадзяніна Беларускай Народнай Рэспублікі, куды атрымаў фактычна ўсе транзітныя візы, так, тому што трэба было праехаць праз Балгарыю, Румынію і атрымаць чэхаславацкую візу, каб туды патрапіць. Ну і мы бачым, што калі зараз шмат вядзецца дыскусій пра тое, якім было міжнароднае прызнанне БНР, то як не дзіўна, практыка паказвае, што пашпарты грамадзян БНР яны у тыя часы маглі працаваць і маглі выкарыстоўвацца ў тым ліку для атрымання візаў і падарожжаў. Ну і тут фактычна большая частка такой супрацы паміж яўрэямі і яўрэйскімі актывістамі, яўрэйскімі палітыкамі і БНР скончваецца, паколькі зноў жа Рыжская мірная дамова прыводзіць да падзелу Беларусі на часткі. Фактычна БНР перабіраецца ў эміграцыю і становіцца расколатай на розныя палітычныя фракцыі, для свае значэння. Ну і ясна, што это ўжо зусім не тое, не прадала вось гэта ідэя стварэння дзяржавы, тых надзеяў, якія на яе складалі. І, на жаль, вось гэта таксама прывяло і да спынення супрацы паміж беларускімі і яўрэйскімі палітыкамі. Ну, зноў жа, мы, калі кажам пра Самуіла Жытлоўскага, то фактычна ён знікае з арбіты, то есть мы не ведаем пра яго жыццё пасля 1921 года, хаця вось гісторык Марыя Гулакова, яка зараз працуе ў Нью-Йорку ў архіве ІВА, яна знайшла тое сведчанне, што ён браў удзел у такіх палітычных праектах яўрэяў у эміграцыі ў Уругваі ўжо ў пазнейшыя 20-30-е гады. Вось. І падсумоўваючы, што я хочу сказаць, што насамрэч само это пытанне дачынення яўрэяў і беларусаў у першыя дзесяцігоддзі 20-го стагоддзя, яно з'яўляецца дуже цікавым і займальным і у меншай ступені даследаваным, так? Тому што звычайна пануе такая лінія, што беларусы вывучаюць беларусаў, яўрэі вывучаюць. А вось калі мы ўступаем у такую зону контактаў, дыялогу, спробаў паразумення, то это ўжо становіцца куды больш такой складанай тэмай для вывучэння. Ну, практычна недаследаваны друк на ідышы, які выдаваўся ў Вільні. І, думаю,
там было можна знайсці матэрыялу пра беларускі нацыянальны рух, напрыклад. Зноў жа, мы ведаем, што у Івана Лускевіча былі публікацыі на ідышы, і што ўжо пазней, у 1920-21 годзе, на ідышы ў Вільні рабіў таксама і Антон Лускевіч. І гэта ўсё патрабуе далейшага глыбокага вывучэння, але і так мы ўсё ж таки можам нават на такіх звестках, якія падабраў я ў этой лекцыі, пабачыць, што былі сувязі, якія заходзілі з агульнасці інтарэсаў, што на некаторы момант вось гэтай ідэі культурнай аўтаноміі, часткі яўрэйскага руху і прыхільнасці да краёвай ідэі, да адраджэння Вялікага княства Літоўска і да стварэння беларускай дзяржавы як дзяржавы, якая дае роўнасць правоў усім, у тым ліку яўрэям, то гэта выклікала магчымасці для знаходжання ўзаемапаразумення, і сапраўды былі важныя і значныя палітычныя кантакты, якія, на мою думку, патрабуюць куды больш шырокага разгортвання, але вось гэты цікавы гістарычны феномен, думаю, ён з іншага боку паказвае вам у тым ліку гісторыю Беларускай Народнай Рэспублікі. І дзякую за ўвагу. Калі раптам будуць нейкія пытанні, каментары, увагі, то з радасцю вам на іх адкажу. Дзякуй вялікі, Алексей. І у нас ёсць пытанне. Пытанне першае. Што наконт масонаў? Пра ложу еднасць распавядзіце. Так, масонства перажыло свой рэнесанс пасля 1905 года, паколькі да гэтага часу масонскія ложы ў Расійскай імперыі былі строга забароненымі, але потым ужо пачалі аднаўляцца, і Вільня стала адным з такіх моцных эпіцэнтраў для масонства, тому што там была такая сям'я Ромараў, якія былі масонамі яшчэ ад пачатку 19 стагоддзя, яны гэта ўсё масонства заўжды трымалі, і Міхал Ромар вось ужо каля 1910 года пачаў адраджаць масонскія ложы, а Міхал Ромар быў краёўцам па палітычных поглядах, ён выступаў за супрацу паміж палякамі, літоўцамі і беларусамі, і яўрэямі у тым ліку, і шмат меў палітычных кантактаў, і доўгі час на яго надзею складаў Ёзеф Пілсудскі, што Міхал Ромар прымірыць літоўцаў з планам стварэння нейкай супольнай дзяржавы палякаў і літоўцаў, але з гэта нічого не атрымалася, і Ромар па выніку з'ехаў у Коўна і падтрымаў літоўскую дзяржаву. Але менавіта Міхал Ромар стаў вось такім завадатарам стварэння масонскіх ложаў, і тут трэба зразумець, што на той час тыя масонскія ложы, яны хутчэй працавалі як палітычныя клубы, якія ставілі сваім мэтаю развіццё нейкіх прагрэсіўных ідэй. І ў дадзеным выпадку фактычна масонскія ложы маглі аб'ядноўваць людзей розных нацыянальнасцей і розных рэлігійных вызнанняў, каб яны там маглі разам абмяркоўваць, як лепш знайсці сцэнарый палітычны для палітычнага развіцця. І спачатку была створана ложа «Еднасць», дзе, власна, куды выходзілі у тым ліку Антон і Іван Лускевічы, і пазней яшчэ была ўтворана такая больш профільная ложа «Літва», куды яшчэ таксама далучыўся Васыл Ластовскі. І насамрэч это вельмі цікавы эпізод, бо, власна, гэтыя ложы яны стваралі такі новы палітычны фармат, дзе можна было ў такіх нейкіх закрытых памяшканнях праводзіць размовы пра тое, як палепшыць жыццё, як выратаваць гэты край, які ў той момант ужо знаходзіўся ў такіх віхуры рэвалюцыі, войнаў і так далей. Вось гэта была вельмі важная платформа для краёўцаў, у першую чаргу. Дзякуй. Яшчэ ёсць пытанне. У БССР у 1920-х было 4 дзяржаўныя мовы, тым ліку ідыш. Наколькі ў гэтым быў практычны сэнс, ці больш нейкія прапагандысцкія мэты, ці, можа, яшчэ нейкія мэты? Я тут уже не заходзіў у часы БССР, паколькі
сапраўды і в СССР працягвалася вось эта палітычная і культурная супраца беларусаў з яўрэямі. Вось, і агулам мы можна сказаць, што на некаторы час Мінск стаў адной з ідышых сталіц, там, дзе існавалі шматлікія выдавецтвы, газеты, часопісы, тэатр яўрэйскі на ідышы, так? Але вось сама такая практыка шматмовия, она адразу закладывалася, да? То есть, калі мы кажам пра акт канфедэрацыі Великокняства Літоўскага, то ён таксама быў створаны на 4 мовах. Калі мы кажам пра праграмныя дакументы БНР, то яны таксама перакладаліся на ідыш. Таму што сапраўды, ну, у Мінску і агулам у беларускіх гарадах, ну, вялікая частка насельніцтва былі яўрэямі, якія размаўлялі на ідышы, і фактычна гэта была практычная мэта для таго, каб, ну, скажем, зрабіць гэта насельніцтва, ну, уцягнутым у пабудову новай дзяржавы, у стварэнне ну, новой рэспублікі, так? І насамрэч, як бы, ідышызацыя і беларусізацыя, яны не спярэчылі адзін другому, то есть, ну, фактычна отошло бок, ну, поруч, і, ну, мы ведаем, што і беларускія пісьменнікі сябравалі з пісьменнікамі, якія пісалі на ідышы, ну, і ведаем, што калі адбылася вот эта трагедыя сталінскіх рэпрэсій, знішчэння нацыянальнай інтэлігенцыі, то знішчалі і беларусаў, і яўрэяў, так? То есть менавіта гэтыя две культурныя праслойкі, яны сталі асноўнай мэтай для рэпрэсій. То есть можна сказаць, як бы, зноў жа, што і трагічны лёс там того ж самого Мойшы Куліка. Вось, але на некаторы перыяд, на 1920-е гады, фактычна Мінск быў галоўнай такой культурнай сталіцай ідышу і канкураваў у гэтым плане з Вільняй. То есть, ну, только Вільня, то есть Мінск быў такі больш прапаноўваў сацыялістычны варыянт, а Вільня ну, у межах польскай дзяржавы больш такі левацэнтрысцкі варыянт. І, ну, пра гэта таксама варта памятаць. Дзякуй. Ёсць яшчэ адно пытанне. Прабачце, магчыма, я праслухаў, але ці існавалі праекты яўрэйскай аўтаноміі на тэрыторыі Беларусі ў 1918 годзе? Ці штосьці падобнае, прынамсі? Ну, як сказаць, ну, фактычна так, бо калі мы кажам пра тое, якім чынам распрацоўвалася вось эта ідэя культурнай аўтаноміі Семёном Дубновым, потым Шабадам, то там прадугледжвалася, што это будзе дзяржава, дзе яўрэям будуць дадзеныя поўныя палітычныя і культурныя правы, ну, і рэлігійныя ў тым ліку. Вось, і мы можам сказаць, што калі вот фактычна фармавалася Рада БНР, асабліва калі туды у Самуіл Жытоўскі, то, в прынцыпе, гэта дэкларавалася именно такім чынам, што у БНР гэта дзяржава, дзе яўрэі будуць мець поўны кшталт падобных правоў. То есть, і таму фактычна яўрэі, якія спрабавалі, ну, прасунуць ідэю БНР на захадзе, бы, скажем, былі такімі прамоўтарамі БНР, яны, ну, вот, паказвалі, што вось тут, да, БНР гэта тая дзяржава, у якой яўрэям дадзены правы культурнай аўтаноміі. Ну, але адзінае, што пытанне, што наколькі паспяховай стала ў плане будаўніцтва дзяржаўных інстытутаў БНР, тут ужо быў правал, як бы, але тэндэнцыі былі добрымі, так? То есть, ну, нейкіх канфліктаў паміж беларусамі і яўрэямі, ну, не то, што не было, то есть, это была вот рэальная супраца ў взаемавыгодных інтарэсах. Ну, і трэба сказаць, што калі мы кажам пра Літву, власна, куды перабраўся Сімон Розенбаум, то пачаткова таксама літоўцы ставілі стаўку на тое, што вот давайте мы дадзім правы і беларусам, і яўрэям. Зноў жа мы памятаем, што там былі створаны такія міністэрскія партфелі, але паступова гадоў праз 3-4 існавання тарыбы проста яўрэяў на гэты ўсе правы сталі згортвацца. І я думаю, той же самы Сімон Розенбаум ужо пашкадаваў, што ён увязваўся ў ўсю эту справу. То есть, ну, Літва не стала той дзяржавай, дзе яўрэям былі дадзены поўныя
правы і дзе была рэалізавана культурная аўтаномія. Ну, такой дзяржавай могла бы стаць БНР, ну але вот мы разумеем, што які быў лёс самой дзяржавы. Так, что-то мне не падабаецца на такой сумнай ноце сканчваць. Я бачу, што пытання ў нас пакуль што няма, але паколькі ў нас трошкі часу ёсць, то я б попрасіла, Алексей, вас трошкі проста падсумаваць. Якое значэнне сёння мае Беларуская Народная Рэспубліка? Абвяшчэнне Беларускай Народнай Рэспублікі. Ух. Ну, па-першае, гэта сімвал, так? Таму што мы можам спрачацца, якім было сапраўднае палітычнае функцыянаванне гэтай дзяржавы, наколькі удалымі былі інстытуты, наколькі была ступень кантролю над тэрыторыяй. Але я бы сказаў, што гэта удалы крок наперад, это трыумф у момант магчымасці, паколькі на той момант у стане беларускага нацыянальнага руху это вот было вельмі смелым крокам абвесціць, што вось у нас свая дзяржава з яе тэрыторыямі, але гэты крок, які меў ужо потым доўгатэрміновыя наступствы. То есть это можна было сказаць, што такая дзяржава-мара, але якая вот нарадзіла традыцыю ўжо навачаснай мадэрнай дзяржаўнасці і якая потым прывяла да ўтварэння і БССР і Рэспублікі Беларусь. Бо звычайна мы вот любім сапраўды так трагічна ліць слёзы, як заўжды павялося ад класікаў беларускай літаратуры пра тое, што вот лёс наш гаротны і вот все наше жыццё это сацыяльная беда. Але вось я апошнім часам люблю прыводзіць такі прыклад. Ёсць такі народ латгалы. Это фактычна зараз частка Латвіі, але латгалы яны адрозніваюцца мовай ад латышоў. І Латгалія у свой час у складзе расійскай імперыі была ўключаная у склад Віцебскай губерніі. Вось. І калі мы паглядзім, што сабой уяўляў латгальскі нацыянальны рух на пачатку 20 стагоддзя, то убачым поўныя аналогіі з беларускім рухам. То есть это одна-две, максимум 3 газеты. Гэта некалькі простых кніжак, элементары, некая паэзія звернутая да сябе. То есть, і першая спроба стварэння палітычных партый. То есть абсолютно аналогіі з беларускім нацыянальным рухам практычна на аднолькавай стадыі. Але ў 1918 годзе латгалы праводзяць свой з'езд і вырашаюць, што вот мы адлучаемся ад Віцебскай губерніі, якая на той час была в складзе Расіі, і далучымся мы лепш да Латвіі, да Латвійскай рэспублікі, дзе потым праз гадоў 10 гэтых латгалаў пачынаюць максімальна працаваць, дзе закрываюць іх школы, дзе забараняюць друк па-латгальску. І мы бачым, што зараз Латгалія это такі культурны гістарычны прывід. То есть, фактычна няма латгальскай школаў, няма латгальскай літаратуры. То есть, можа быць, там 1-2 нейкія дзевакі пішуць кнігі па-латгальску, і все. То есть, мы можем это параўнаць з Беларусю. Вот колькі выйшла кніг у эміграцыі па-беларуску, то 200 кніг. То есть, і мы параўнаем з латгаламі, якія мелі такія ж самыя стартавыя магчымасці. І таму мы можам сказаць, што беларускі рух это рух пераможцаў, у тым плане, што у вельмі складаных умовах атрымоўвалася рэалізаваць эту ідэю беларускай дзяржавы, і мы павінны выказаць падзяку тым людзям, якія вось не пабаялі эту ідэю сфармуляваць і рызыкнуць рабіць палітычную стаўку. Гэта бы можна было ўліцца там стаць часткай там польскага руху, літоўскага руху, якія былі мацнейшымі. Але былі людзі, якія пайшлі на прынцып і стварылі вось Беларускую Народную Рэспубліку, і дзякуючы гэтаму мы зараз з'яўляемся беларусамі, а не стварыліся сярод іншых народаў.
Дзякуй вялікі. І тут яшчэ апошні каментар просяць распавесці пра анансаваны курс пра беларускія каштоўнасці. Можа быць, тады проста пару словаў, пра што гэта будзе. Вось, бо ў форме ўжо можна запісацца, і мы, як толькі яго запусцім, адразу дашлем апавяшчэнне, але проста коротка, пра што будзеце распавядаць падчас курсу пра беларускія каштоўнасці. Я буду распавядаць пра беларускую культурную спадчыну, якая знаходзіцца па-за межамі Беларусі. І першую лекцыю я прысвячу таму агулам, як і куды перамяшчалася, знікала, перавозілася, распрадавалася культурная спадчына. То есть мова ідзе ў першую чаргу там, пра розныя культурныя артэфакты, творы мастакоў, і есть такое Будзем шукаць разам крышай Фрасіні Полацкай. Да, есть досыць пашыранае ўяўленне, што ты ўсё вывезлі ў Расію. Насамрэч это зусім не так, бо працэсы куды былі больш складанымі, больш займальнымі. Вось, і не толькі крышай Фрасіні Полацкай можна в этом плане згадаць. Але тут вельмі шмат дэтектыўнай гісторыі, і першая лекцыя она будзе прысвечана агулам адказу на пытанне, а куды зніклі ўсе каштоўнасці з Беларусі, тому што насамрэч наша краіна в этом плане вельмі абдзеленая, але не таму, што тут нічога не было, а таму, што з Беларусі вельмі шмат вывозілі падчас розных рэпрэсій, каланіяльных парадкаў, войнаў і гэтак далей. І іншая рэч, што Беларусь это таксама і краіна эмігрантаў, у тым плане, што вось наша актуальная сітуацыя заўжды паўтаралася, што людзі выязджаюць з Беларусі і рэалізоўваліся па-за межамі, і асабліва это датычыць мастакоў. І таму мы можам сказаць, што ў свеце існуе велізарны пласт культурнай спадчыны, звязаны з Беларусю, але па-за межамі краіны. Вось. І мая ідэя падчас этого курсу распавесці на аснове буйных гарадоў. Я пакуль што яшчэ падумаю бліжэйшымі днямі, якую ўласную выбарку зрабіць. Конечно, там першую чаргу будзе Парыж, бо это немагчыма яго пазбегнуць, але вось хутчэй за ўсё будзе Стокгольм. Ну і яшчэ падумаю, што тут можна на які гарада зрабіць фокус, тому што увесь свет можна зрабіць в этом плане ресурсам для лекцый, але я думаю, што мы абмяжуемся 5 лекцыямі ў межах гэтага курса і паглядзім, памацаем, спазнаем тое, што было створана і звязана з Беларусю. І гэта, я думаю, у тым ліку такі цікавы гайд, тому што матэрыял тых лекцый можна будзе потым выкарыстоўваць для ўласных даследаванняў, студый, вы можете зразумець, куды варта схадзіць і што паглядзець, каб пачуць сваю сувязь з роднай культурнай традыцыяй. Клас, дзякуй вялікі. Я адпраўляю яшчэ раз спасылку на Google форму, каб запісацца, пакінуць свой кантакт. Як толькі мы запусцім гэты курс, вам адразу прыйдзе апавяшчэнне, і тым, хто сёння запоўніць, будзе зніжка, таму што курс будзе платны. Пакуль не скажу падрабязнасцяў, гэта ўжо напішам вам в лісце. Алексей, тут узнікла важнае пытанне. Я б сказала, што яно не па тэме, але паколькі мы абмяркоўваем БНР, то яно па тэме. Ці не сваяк вы Вацлаву Ластоўскаму? Я в свой час вучыўся на гістарычным факультэце, педагагічным універсітэце, і трэба сказаць, што мне это пытаннем задзеўбліў свой час, паколькі кожны выкладчык лічыў, што варта мне гэта пытанне паставіць. Так, мы з Вацлавам Ластоўскім нарадзіліся практычна ў мясцовасці, бо я спастаўшы ён з Лубоччыны, то есть это, прычым яшчэ я з той часткі пастаўшчыніка ў бок Лубоччыны, то бок это адно і тыя ж мясціны. І тут самы глубокі парадокс ва ўсім гэтым пытанні, што майго дзеда таксама звалі Вацлаў. Толькі гэта быў, калі славутая палітыка
аўтара першай кароткай гісторыі Беларусі звалі Вацлаў Юсціновіч, то майго дзеда звалі Вацлаў Марціновіч. Вось. Ну, але калі ўжо на курсе 4 меня настолькі задзяўблі гэтым пытаннем, то я звычайна бы просто адказваў на яго, калі мне пытались, хто такі вас, ну, ці не даводзіцца вам Вацлаў Ластовскі сваяком, я казаў, так, это мой дзед. Казалось, Клас. тут адразу ўсе выкладчыкі не разумелі, што адбываецца, як гэта патлумачыць. Цудоўна. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі вам за лекцыю, дзякуй за адказы на пытанні, дзякуй вялікі нашым гледачам, гледачкам за тое, што былі з намі. Я яшчэ раз нагадаю, што мы разыгрываем кнігу, якую напісала Івонка Сурвіла, якая называецца «У 8 гадоў я была на вайне». Яна толькі выйшла, але за донат вы можете паўдзельнічаць в яе розыгрышы. Данаты можна рабіць толькі з замежных картак, не беларускіх. Калі у вас ёсць такая магчымасць, то адзін донат, адна буська, якую можна адправіць нам на Buy Me Coffee, гэта адзін шанец в розыгрышы. Адпаведна, 2-3 буські — это 3 шанса для розыгрышу. Таму, калі ласка, адпраўляйце нам свае буські, і мы вам за гэта дашлем потым кнігу, калі разыграем. Вынікі разыгранкі будуць 25 сакавіка апублікаваны в нашых сторіс в інстаграме годна. І самае важнае, што данаты не проста так нам, а на падзяку нашым лектарам, якія былі з намі цэлы вечар і распавядалі пра гісторыю БНР. Дзякуй всім вялікі. Алексей, яшчэ раз вам дзякую. Дзякуй усім, хто мяне паслухаў. Так, і всім добрага вечара. Жыве Беларусь! Да пабачэння.